Кожны з 7 удзельнікаў конкурсу «Студэнт года 2025» яркая асоба, якая ўжо заявіла аб сабе ў розных сферах. Напрыклад, як Юліана Хмяляўская, будучы псіхолог, студэнтка Гомельскага дзяржаўнага універсітэта Францыска Скарыны. Дзяўчына спявае, танцуе, піша вершы. За тыдзень да абласнога этапу ёй не пашанцавала, зламала нагу. Але як сапраўдны баец падкарэктавала праграму і творчы нумар і годна прадставіла сябе і сваю ВНУ. Я очень переживала, что не смогу принять участие, но все хорошо. Я как-то даже не обращаю на это внимания, просто стало труднее репетировать, немного труднее ходить, а так я для себя изменений не заметила. На участие в областном конкурсе меня сподвигла победа в университете, показать себя, свои возможности, показать себе, что я могу чего-то большего, посмотреть на других участников. Это всегда очень интересно, сравнить свои силы. Каб выйсці на сцэну, канкурсантам трэба было выканаць 5 заданняў. Першая візітоўка. Удзельнікі ладзілі самапрэзентацыю ва ўласным стылі. Брутальна і з гумарам, кранальна і пяшчотна. Далей віктарына на веданне гісторыі Вялікай айчыннай вайны. А потым абарона праектаў, якія канкурсанты ўжо рэалізавалі ў сценах сваіх ВНУ. Альбо толькі плануюць. Даніл Белянкоў у год добраўпарадкавання надаў увагу гістарычнаму аб'екту Рогачевского района. Взял историческое такое место, как Рогачевская замковая гора. Там раньше стоял замок. И я думаю, это место очень важное для Рогачева. И оно должно быть, соответственно, благоустроено. Я наметил путь, потому что, я не проектировщик, я не инженер, я лингвист. Я просто изложил свою идею и предложил как вариант благоустройства. Самые відовішныя творчыя выступленні і конкурсы відэаролікаў. Некалькі гадзін спаборніцтваў прайшлі незаўважна. Журы было не проста абраць найлепшы нумар. Настолькі моцнымі і цікавымі яны ўсе аказаліся. Друзья, и победителем областного этапа конкурса «Студент года 2005» становится Калинина Ирина! Ірына Калініна, будучы інжынер-праграміст, студэнтка Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту, лічыць, што яе прыгажосць у прастаце. На абласным этапе дзяўчына здзівіла журы праектам «Маладзёжная лічбавая платформа «Добрая справа». Гэта дадатак, у якім можна адзначаць удзел у дабрачынных праектах. Для творчага нумара Ірына выбрала песню пад назвай «Краіна пявучая». На самом деле, я, ожидала, что совсем по-другому все это будет. Я, правда, искренне не ожидала. И для меня это большой сюрприз. И спасибо за еще одну победу. Только вместе, только вперед Гомельская область победит и на республике. Другое месца заняў Захар Беспалька, студэнт Мазырскага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Шамякіна. А трэцяе заслужыў Алексей Дружынін, студэнт Гомельскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Фінал конкурсу «Студэнт года 2025» пройдзе ў снежні. Прадстаўнікі ўсіх рэгіёнаў збяруцца на адказнае спаборніцтва ў Мінску. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».